У перакладзе з грэчаскай мовы слова «эканоміка» азначае «хатняя гаспадарка». Краіна – дом для народа, а гаспадарка, якая вядзецца ў межах краіны, называецца грамадскай альбо народнай. Народнае дабро – гэта тыя багацці, якімі валодае краіна. Уменне разумна распарадзіцца народным дабром, наладзіць продаж сваю прадукцыю і пастаўку тавараў з-за мяжы – гэта і значыць наладзіць эканоміку. Што ж складае эканоміку Беларусі? Якой прадукцыі мы славімся? Візітоўкай нашай краіны даўно стаў великагрузны кар'ерны самазвал «БелАЗ». Апошняя яго мадэль – сапраўдны волат. Вышыня яго з трохпавярховы дом. А каб даставіць такі «БелАЗ» пакупнікам, напрыклад, у Расію, Казахстан, спатрэбяцца ажно 10 чыгуначных платформ. На мінскім аўтамабільным заводзе «МАЗе» робяць аўтобусы і самазвалы. Самазвалы шчыруюць на будаўніцтве, аўтобусы курсіруюць па гарадах і вёсках, развозячы людзей. Іншы гарадскі транспарт, тралейбусы і трамваі вырабляе прадпрыемства «Белкамунмаш». МТЗ, мінскі трактарны завод, выпускае трактары. Сярод іх трактар «Беларус», добра вядомы ў многіх краінах свету. Каб добра апрацоўваць зямлю і збіраць ураджай, завод «Гомсельмаш» выпускае высокакласную тэхніку, больш за 30 найменняў. Сярод іх камбайны для ўборкі збожжа, бульбы, буракоў. Цікава уявіць сёння побыт чалавека без сучаснай тэхнікі. Асноўная прадукцыя беларускіх прадпрыемстваў «Гарызонт» і «Віцязь» – тэлевізары. Але асвоены тут і выпуск іншай бытавой тэхнікі – мікрахвалевых печаў, тэлефонаў і іншых рэчаў, вельмі неабходных нам штодзень. Там, дзе колісь шумела мора, сёння найбагацейшыя залежы калійнай солі. З яе вырабляюць калійныя ўгнаенні, якія выкарыстоўваюцца для апрацоўкі глебы ў Беларусі, а таксама прадаюцца за мяжу. Нафтаперапрацоўчыя заводы ў Наваполацку і Мазыры вядомы не толькі ў Беларусі. Гэта адны з самых магутных нафтаперапрацоўчых прадпрыемстваў Еўропы. Шмат якой прадукцыі знакамітая Беларусь. Мэблей, вырабамі з ільну, керамікі. А яшчэ смачнымі прадуктамі. Сярод самых вядомых салодкіх тавараў – цукеркі фабрык «Камунарка» і «Спартак», а таксама печыва прадпрыемстваў «Віцьба» і «Слодыч». Адзін з найдаражэйшых рэсурсаў любой краіны – людзі з іх ведамі і прафесійнымі навыкамі, розумам і творчымі здольнасцямі. Сёння ты, дарагі дружа, толькі першакласнік і стаіш на першых прыступках, якія прывядуць цябе да прафесійнай дзейнасці. Вучыся і жыві так, каб у будучыні, калі ты вырасцеш і пасталееш, а развіццё народнай гаспадаркі будзе залежаць і ад тваіх граматных прафесійных дзеянняў, ты быў бы сапраўдны гаспадар у сваёй краіне, умеў зберагчы і памножыць багацце радзімы.